Урывак з паэмы «Новая зямля». Наш дядька, милый наш Антоній, у дзіцячым часта быў у палоне. Вось так гуртом яго абсядуць і час работы яго крадуць. Насі катла, кажы ім казкі, ідзі на поплаў з імі ў казкі. Давай адказы на пытанні, тлумач ты ім усё дазванне. Адкуль, з чаго, дзе што бярэцца, вось гэта, тое, як завецца. І чаму так, чаму не гэтак? Прыхілім дзядзька быў да дзетак. Ён быў настаўнікам, суддзёю, калі бывала між сабою, паспораць дзеткі ці паб'юцца. Дык да каго ж тады звярнуцца? Як не да дзядзькі да Антося? Ох, слаўна з дзядзькам жылося. Яшчэ заметьце, што з малымі ён размаўляў, як са старымі. З імі радзіўся, спрачаўся, як роўны з роўнымі трымаўся.